паўночнай Беларусі, з Крым'і, калі ў канцы купальня дзяўчаты, спявачкі збіраюцца разам і спяваюць песні усяго календарнага году адначасна. Ствараецца своеасаблівая какафонія гукаў, але сэнс гэтага дзейства, гэтага абраду ў тым, што увесь год збіраецца ў адной кропцы, у кропцы максімальнага набяцця энергіі, влияния жыццёвых сілаў. І менавіта іхныя дзеянні прадказваюць, прадбачаць тое, што адбудзецца ў наступным годзе. То бок усе святы, сабраўшыся разам, мусяць потым разысціся і кожная паўстаць на сваім месцы. Але дзеля гэтага спачатку паўстае такі гукавы хаос. І зараз барана. Зараз унікальны гурт, унікальны для Беларусі, тым, што он кожным сваім выступе, а выступ гэта не проста спеў, канцэрт, гэта хутчэй своеасаблівы рытуал, перформанс, калі казаць, сучасны. І гэты гурт Эсса. Гурт рытуальнага фальклору, які спявае песні абрадавыя з паўночнай Беларусі, а таксама з Літвы, то есть гэтага адзінага нашага рэгіёну балтыйскага. І менавіта гэтай фальклор яны культывуюць. Зараз прагучыць тое, што можна назваць жніўнай містэрыяй. Пасля купання мы чулі барану, якая выконвалася ў канцы гэтага свята, пачынаецца час цяжкой працы, але адначасна час звязаны з тым, што чалавек здабывае тыя плады, які дае яму космас. Жніво, сам календарны гэты перыяд, гэта не проста свята сельскагаспадарчай працы, але гэта вельмі цікавы фальклорны перыяд, калі самі працаўнікі выконваюць спевы, якія не проста дапамагаюць на працы, а хутчэй асвячаюць гэтую працу і ствараюць такім чынам, скажем, непарыўны ланцуг прафаннага і сакральнага.
І жніўная містэрыя Эссы – гэта унікальны прыклад пабачыць вось тую нашу традыцыю, неспрафанізаваную, скажем, тым, што мы бачым сёння, як гэта адбываецца. Такім чынам, Эсса – жніўная містэрыя. Вовки-медведь!
музыканты у таким звычайным разумении. Для нас гэтая музыка это вельмі сур'ёзныя духовныя перажыванні. Перажыванні, якія у адрозненні ад сучасных мадэрных культураў яны ніколі не стареюць. Стылі прыходзяць, адыходзяць, з'яўляюцца новыя, а традыцыйная культура, хрысціянская культура для нас не губляе актуальнасці, бо яна вечная. Для нас гэтыя спевы гэта акт рэлігійнасці. Трэба сказаць, што пераважна поўтэсла, дзяўчаты пераважна, яны спяваюць у абсалютна аўтэнтычнай манеры, вельмі набліжаны падчас нашых святаў і абрадаў. Тое, што мы паказваем дастаткова рэдка са сцэны, стоячы перад гледачамі, гэта ўжо, скажем так, это ўжо становіцца постфольклором, і гэта ўжо наша інтэрпрэтацыя адносна той сітуацыі, якой мы знаходзімся. Это датычыцца і строяў, в якіх мы выступаем. Бо натуральна, калі ў абрадзе удзельнічаюць усе, калі няма полюса паміж гледачом і выканаўцам, гэта зусім іншае. Тут узнікае гэтая мяжа, гэтыя два полюсы, і адпаведна тут ужо трэба паводзіць